Еще не подписались, так хутенько-хутенько подписываемся на Ракамакафо. Асноўная фіча ў тым, што там нема маска. Кіраўніцтва гэта недобра. Яны бачу, што лібералы расійскія таксама лайнлакі яшчэ тыя. І яны жылі сярод сваіх грамадзян, якія па большай частцы апынуліся гаўном. Прывітанне, я Сергей. Привіт, я Іра. І гэта падкаст Ракамакафо. Окей. А що, до речі, зараз? Твої ці російськомовні, там, я не знаю, колишні колеги, підписники, хтось, я не знаю, усвідомив, що він помилявся, чи пишуть тобі щось, чи не пишуть? З тих, хто адразу быў на боцы цемры, ніхто. Все яшчэ больш засталіся на тым боцы. З падпісчыкаў было некалькі чалавек, якія з'ехалі з Расіі праз мабілізацыю іхнія, гэтыя павестачныя. І літаральна 2 чалавекі мне напісалі, што яны былі неправы, што яны мне хейцілі. З тых, хто ў Расіі застаўся, все пагалоўна яшчэ большыя сталі ватнікамі. Але гэта не азначае, што няма нармальных расейцаў. Спачатку самага пачатку 22-го года у мяне немало знаёмых выехалі, і некаторыя засталіся ў Расіі, і шчыра скажу, я часта збіраю, не буду говорить часта, але ўсё ж таки я там і на дроны збіраю сваім сябрам, якія ва ўкраіне, і на амуніцыю, і большую частку грошай расейцы шлюць. Не беларусы, а грошей мы збираем немало. А що в твоєму розумінні нормальні росіяни? Па-першае, гэта людзі, якія, калі ты ім кажаш, што вось гэта імперская хуйня, яны разумеюць, што такое імперская херня, яны разумеюць, пра што я кажу. Яны бачаць, што там прыціснення другіх нацыянальнасцей, якія могуць быць меншыя, гэта недобра. Яны бачаць, што тое, што робіць іх кіраўніцтва, гэта недобра. Яны бачаць, што лібералы расійскія таксама лайнлакі яшчэ тыя. То бок, людзі, якія разумеюць, што цалкам тварыцца тое, чаго не было, чаго не трэба, чаго не павінна было быць. І мне, скажем так, усе гэтыя людзі, якіх я прям паважаю, ім цяжка. Ім цяжка праз тое, што як табе сказаць, гэта імпаты. Усе з гэтых людзей, якіх я ведаю, яны вельмі моцныя імпаты. Некаторыя з іх паехалі ў Украіну на вайну. Ёсць адзін чалавек у мяне, расеец, які паехаў. Некаторыя з іх ужо памёрлі праз тое, што паехалі. І гэтым людзям складана, таму што, ты апынуўся, яны разумеюць, што яны жылі сярод сваіх грамадзян, якія па большай частцы апынуліся гаўном. І яны не могуць яны не могуць гэта апраўдаць. Яны разумеюць, што там большая частка расейцаў падтрымлівае гэты рэжым, а значыцца што? Значыцца, Расія, яна падтрымлівае, яна фашысцкая. І гэта ім вельмі па мазгам б'е. Таму складана адказаць, апісаць іх неяк адным словам, але гэтыя людзі, якім вельмі зараз цяжка маральна жыць. Вось неяк так. В твоїх словах є, звісно, те, з чим я згоджуюсь. Наприклад, ті люди, які поїхали воювати в Україну, і ті, які померли. Але ті люди, які просто, так би мовити, розуміють, що це неправильно, але при цьому, більше 30 років незалежності, вони жили в цьому, вони це толерували, і вони нічого не робили, і голосували за Путіна, і їм було ок, поки не сталося вторгнення. Ти зараз блытаєш. Ми кажемо про людей моєго ўзросту. Гэтыя людзі не галасавалі ні за каго. Гэтыя людзі цалкам, гэта айцішнікі, па-першае, яны цалкам не цікавіліся палітыкай. І гэта дрэнна, але я не магу іх за гэта асуджаць. Я палітыкай пачаў цікавіцца, калі мне петух клюнуў у 20-м годзе. У іх не было 20-го года, у іх не было магчымасці зразумець, што гэта важна, яны зразумелі гэта на самай херовай падставе, якая толькі можа быць, калі іх краіна пачала забіваць людзей, якія ні ў чым не павінны. А до цього вони не розуміли ні про Грузію, ні про Чечню.
А украінцы да гэтага шмат таксама чого не разумелі. Я зараз буду Не розуміли, да, я буду але крышачку жорстка казаць, але калі не пра 20-й розуміли, год, але українці й ну, не нападали ні на кого. ну так, я з табой цалкам згодны. Але гэта, ну, ты зараз хочаш, каб я сказаў, што гэтыя Ні, расейцы я не таксама хочу, щоб дрэнныя? я не Яны не хочу, щоб дрэнныя. я не хочу, щоб ти казав, що вони погані. Я хочу дати тобі альтернативну думку. І не хочу, я хочу сказати, що я з тобою не погоджуюсь. Бо якщо я цього не скажу, це теж буде неправильно. М, Блин, нарешті у нас дискусія тут, а не просто ми киваємо Ну, головою. О, Сергій, ти проснувся. Бо яшчэ раз, я не ведаю, ці ну, я дакладна сам не магу асуджваць людзей, якія ўвогуле не разумелі, што адбываецца вось да 22-го году, таму што я разумею, як у іх гэта адбылося. У мяне было тое ж самае да 20-го. Нам, беларусам, у косках пашчасціла, што у нас быў 20-й год. Калі б у нас не было 20-го года, мы бы былі прыкладна, ну, па мерках там Украіны і другіх краін міжнародных прыкладна ў адным эшелоне з расейцамі. Ну, у нас Ну, дарылася тое, што... це все conditional, як каже Сергій, якщо би і Ну, так добре, далі. якія Не знаємо. ти... Глядзі, тады табе спрэчнае пытанне насустрэч. А які варыянт у іх ёсць, у тых людзей, якія вось пасля 20-го, 22-го зразумелі, што адбываецца, які іх варыянт быў зрабіць нешта, каб ты сказала, ну так, нармальны чалавек. Вось які варыянт? Ніякого зараз. На 22-й год. Не, Я ну так ты думаю, ж, ніякого. Лёша, уже сказал, ты же сказал эту схему. Люди поехали в Украину воевать за Украину, хтось загинув. Я не ведаю, хтось на дроны збірае, хтось... Ну, та, чакай, тыя, хто паехалі, мы дамовіліся, што Іра Ну, сказала, да. што гэта окей. Тыя, што грошы збіраюць, я так разумею, што ў тваёй плоскасці гэтага недастаткова. То бок, астаецца адзіны варыянт усім ехаць ва Ўкраіну ваяваць. Больш другога варыянту мы не пакідаем людзям, каб яны засталіся там больш-менш нармалёвымі. Ну, мой вариант, я скажу правду, сидеть и чекать, что нечто зменится, и как бы сидеть и думать, вот я не пагаджаюся з гэтымі людьми, которые вакол мяне, яны оказались усе нацистами, я до гэтага нічога не ведаў ці не ведала, і я палітыкай не цікавілася, і гэта моя вина. Ну, Гэта не а што ты працуе. яшчэ скажаш? Так Гэта- было. Ну, Гэта але не зараз працуе. яны цікавяцца, зараз яны намагаюцца рабіць там нешта, недзе дапамагаць, хтосьці ўдзельнічае ў ініцыятывах нейкіх. Ну, окей. Але пра гэта, ну, тыпу, калі вы, глядзіце, калі мы не пакідаем шанец гэтым людзям адчуваць сябе больш-менш карыснымі і нешта рабіць, каб сваю вось гэтую сумленнасць ачысціць, то ў іх застаецца толькі адзіны варыянт — вяртацца ў Расію і жыць там далей. Ці гэты варыянт для нас нармалёвы? Ну, напэўна, гэта горш, чым калі б гэтыя людзі сядзелі там недзе за мяжой і хоць нешта спрабавалі рабіць. Вось з гэтай кропкі гледжання. Не, я згоден. Я не кажу про тых людзей, якія з'ехалі і штосьці робяць з-за мяжы. Я кажу, я трошку не зразумеў. Я думаў, што ты кажаш про людзей, якія зараз сядзяць у Расіі і там нешта умоўна падпольна. Тыя людзі, якія сядзяць у Расіі, у мяне там 2 чалавекі, ну, з тых, з якімі я размаўляю так вельмі шчыльна, і так, яны сядзяць у Расіі, яны намагаюцца нешта змяніць у сваіх кампаніях. Ну, гэта таксама праца. Адзін чалавек не змене кампанію, якой там дзесяткі тысяч, але ён намагаецца. У іх ёсць падпольныя клубы, у Расіі ёсць падпольныя клубы. Ну, зразумела, што гэта напрамкі не будзе ратаваць жыццё тых украінцаў, якія зараз загінаюць, не толькі украінцаў. Але гэта мільён разоў больш, чым тое, што робяць 99% расейцаў. Ну, зразумела, гэта зразумела. Ну, мы ж не кажам, што мы не пакідаем шансы, і я асабіста скажу табе праўду, я разумею, што там ёсць хтосьці, хто нешта там робіць, хтосьці, хто дапамагае, напрыклад, вывозіць украінскіх дзяцей ці грамадзян, нейкія карыдоры робіць для
людей, хто хоча выехаць з акупацыі у тую ж Еўропу, напрыклад. Вот. І гэта збольшага будуць грамадзяне Расіі. Яны невядомыя. Я разумею, што можна там нешта рабіць. Але, як табе сказаць, я б не хацеў усіх абвінавачваць, што ўсе такія вот паганыя. І я б таксама не хацеў бы людзям казаць, вот рабіце тое, тое, тое. Людзі як бы самі маюць разумець, што асноўная праблема, якая існуе, гэта Расія, да? Вот у тым выглядзе, у якім яна існуе. Што гэта краіна ці дзяржава, якая нішчыць рукамі сваіх грамадзян іншых краін. Вот. І калі рабіць нешта вось з гэтым, з-за мяжы, унутры, то хаця б нешта, каб гэта імперыя перастала быць імперыяй па сваёй сутнасці. Вот краіна, якая развіваецца толькі за тое, што яна знішчае іншыя краіны і нацыі. Вот. Я не хочу, асабіста я не хацеў бы казаць камусьці, што рабіць, да? Бо чалавек, калі ён мае сумленне, мае нейкія каштоўнасці ўнутры сябе, я думаю, што ён добра разумее, што ён можа на сваім месцы зрабіць. Але і мы тут не хочам там усіх, там абсалютна ўсіх, хто носіць там пашпарты, бо, як Іра мне казала, сорі, ты не выбіраў свой пашпарт у пэўны момант. Я у пэўны момант не выбіраў пашпарт Беларусі. Вот, каб моя дзяржава таксама была суагрэсарам. Бо і ад майго імя там адбываецца нешта паганае. Ракеты з Рэспублікі Беларусь ляцелі, гэта значыцца і ад майго імя, на жаль. Вот. І таму я не хацеў бы казаць, што людзям рабіць, і не хацеў бы казаць, што ўсе паганыя. Але ты добра, што прынёс такі прыклад, што ёсць людзі, якія нешта робяць, і бо ведаеш, калі ты глядзіш на рускага ліберала, ён ніколі ў жыцці не скажа, давайте збіраць грошы на зброю. Давай мы не будзем зараз расійскіх лібералаў раўняць там да звычайных людзей. У расійскіх лібералаў у галаве каша бадай яшчэ хужэйшая, чым часам у правага сектара. Таму я не кажу пра людзей, якія палітыкі. У мяне няма такіх сяброў, і я спадзяюся, не з'явіцца. Таму што ўся палітыка, якая датычыцца Расіі і, дарэчы, Беларусі, я лічу, яна ўся вельмі лайновая, але вельмі грязная, брудная, і там нічога добрага няма. Ось. Але абвінавачваць усіх я таксама не беруся. Бо у цябе ёсць прыклады, да которых ты можаш дакрануцца. Так, гэта прыклады. У мяне ёсць свой асабісты прыклад. Я не маю такога здаравеннага белага паліто, як у Зенона Пазняка, напрыклад. Это я умоўна кажучы. Каб я мог пайсці і сказаць, а вось вы чаго не робіце нічога, я вось там рабіў. Я быў такі жа. Я разумею, наколькі моцна трэба чалавека з раўнавагі вывесці, каб ён пачаў глядзець навокал. І усе маі знакомыя яны глядзяць. Усе маі знаёмыя, яны ім вельмі сорамна. Яны робяць шмат, і не толькі грашыма, але і дзеяннямі сваімі. І яны цалкам нармалёва ставяцца да таго, што ты там, што ты там кажаш, што вось тут расейцы робяць нешта не тое. Там няма такога, што ох, я расеец, што ты мяне тут шэймеш. Не, ўсё разумеюць. Так же, як і беларусы разумеюць. Бачиш, у тебе є ці приклади, бо я от за майже 2,5 роки повномасштабки я зустрічалась на різних платформах з різними росіянами, представниками цієї країни, і жодного разу жоден з них не пройшов оцей, тест, починаючи від чий Крим, закінчуючи, що робить з Росією, як міняти цю державу, що робиш конкретно ти, що будеш робити конкретно ти. Жодного прикладу, на жаль, у мене немає, щоб людина адекватно відповіла. Я просто кажу, що будеш робити, коли Кремль буде гореть? Ось коли чоловік починає ніяку лухту нести, там, о, Кремль, ти що? Все, до свідос, ми з тобою більше не розмовляємо. А калі чоловік скаже, таке, я тобі теж можу... Гэта жарт, зразумела, гэта жарт, але ўсё ж таки паказальны.
Ну, розказати можна все, що завгодно, але те, що якщо ти кажеш, що людина донатить і робить щось, і ну, робить щось, щоб змінити ситуацію, тоді можливо. Але я не знаю. Для мене, наприклад, Ну, вони всі просто не існують на даний час. І ну і ти можливо, маєш на це право. можливо, Маєш коли на... буде уже після перемоги якийсь час, і нам доведеться все-таки, бо ця країна нікуди не зникне, вона занадто здорова, і якби нам там не хотілося, не буде між нами там якогось рова з крокодилами. Можливо, тоді ми і почнемо цей діалог, да, і вияснення, хто що робив, хто як брав участь у війні, з якої сторони. На даний час, я ж кажу, у мене нема жодного прикладу, і я їх особливо і не шукаю, бо у мене нема на них жодної надії, скажімо так. Моя єдина надія на те, що Збройні Сили України просто їх настільки розіб'ють, що їм не буде більше інших шансів, як відступити і домовлятися. Все так, цілком А зрозуміло. те, що там росіяни щось зроблять, я в це не вірю. Ну, у тебе нема такого... Табе не трэба гэтыя людзі, табе не трэба з імі размаўляць і шукаць іх. У мяне, на жаль, шмат такіх. Ну, не на жаль, у мяне просто шмат такіх. І яны вельмі адселіся, але засталіся такія нармалёвыя. Я не кажу, што іх много. Я іх могу пералічыць, напэўна, на 2 руках сваіх, але яны ёсць. Ну, подивимося. Через 2 роки, як ти казав, прослухаємо наш випуск і побачимо, якщо доживемо, хто був правий, що змінилось. Ставьте подобайки, комментуйте, поделитесь подкастом с сябрами. Мы упевнены, что комусь болить так, як и нам. Слухай, Леша, я тебе натыкнулся, ты весь час рассказывал про ресурсы, где ты ствараешь гэтай камьюніти. Вот, а где ты ну, я так разумею, у тебе вельмі шмат баблаў, ці бурбалаку, якіх ты існуеш, там айтішная, беларускамоўная айтішная, там яшчэ. І ты весь час прапагуеш Мастодонт. Чаму менавіта Мастодонт? Раскажы, чым ягоная фіча? Вот. Бо я, Ягоная по правде, асноўная не фіча ў тым, разумею. што там... Асноўная фіча ў тым, што там нема маска. Ну. Ну ладно, гэта моя асабістая, чаму я зайшоў з твіттера папулярнага, чаму я там перастаў весці аккаунты актыўна, таму што мне вельмі не падабаецца тое, што робіць Маск. Дарэчы, мне гэта адносіны да яго ўзніклі акурат пасля яго пасаў да Расіі. Там ёсць у яго такія замашачкі. Ну і цалкам чалавек вельмі складаны. Але калі абстрагавацца ад Маскаў, у Мастодон гэта децэнтралізаваная сацыяльная сетка, сацыяльная мережа. Што гэта значыць? Гэта значыць, што па змаўчанні у Мастодоне ты сам валодаеш усімі сваімі дадзенымі, усімі паведамленнямі, якія ты публічна публікуеш, усімі паведамленнямі, якія ты чытаеш, ты сам валодаеш імі. Гэта сутнасць децэнтралізаванай сеткі. Бо калі у нас там ёсць твиттер, гэта нейкія там сервера у Амерыцы, і калі заўтра Маску ў голову нешта стрэліць, добра, калі не пуля, то ён просто зачыніць гэтыя сервера, і все нашы дадзеныя прападуць. Ці ён там закарышыцца з Трампам і прадасся нашы дадзеныя Трампу, і будзем мы яго дурачкамі. У Мастодоне ўсё наадварот. Серверам з дадзенымі уладаеш ці ты, ці чалавек, якому ты давяряеш, які ў цябе ў даверы. І, ну, вось гэта асноўное адрозненне. То бок, ты маеш у сябе дома, умоўна кажучы, паставіць нейкі лакальны сервер і разганяць яго, Так. і... Ты можаш прямо на камп'ютары ў сябе разгарнуць сервер і быць дасяжным для ўсіх, хто ёсць у гэтым сеціве. Галоўнае, камп'ютар не выключай. І чытаць усіх. І калі там хтосьці адваліцца ад гэтай сеткі, то дадзены гэтага чалавека, якога ты чытаеш, ну, у тебе на кампе захаваюцца, ты сможаш яго чытаць і далей. Ну, у сэнсе старыя дадзеныя. Ясна. Вось. Цяпер мне зразумела. Мовна кажучы, ты можаш быць такім маскам маленькім. Міні-маск. Міні-маск. Ну, ты просто кантралюеш свае дадзеныя, гэта ідэя X 21 стагоддзя. Ну, усе лабісты намагаюцца зрабіць так, каб яна не распастранялася, ніяк не прасоўвалася, але ўсё ж такі з Мастодоном вельмі яскравы прыклад, што яна, ну, што гэта ідэя можа жыць і можа увасабляцца. Ну,
Ну, Неяк так. а чаму, напрыклад, не працавалі кам'юніці умоўна у тым жа сігнале, дзе гэта быццам бы ну, У сігналі ёсць кам'юніці? Не, ну ты можаш стварыць там яго неяк слухай, ну ёсць у нас ёсць, у мяне там яны, конечно, не такія вялікія, там не па 1000 У чалавек, нас але з Сергієм ёсць. Ну, глядзі, калі мы кажам пра Мастадон, гэта ўсё ж такі кам'юніці, якое строіцца па мадэлі твиттер-падобных сетак. Калі ты Мгм. можаш на кагосьці падпісацца і можаш там посціць свае паведамленні, і ўсе твои Ага. падпісчыкі іх будуць бачыць і лайкаць. Мгм, Гэта ўсё ж мгм. такі Не чат. не месседжер. Гэта не месседжер. І, дарэчы, калі хтось нас слухае, ніколі не ўспрымаеце ні Twitter, ні Мастадон як нешта, што вам дае прыватнасць і пра што Мгм. можна прыватна перапісвацца. У Мастадоне прям у правілах прапісана, што гэта не месседжер. Усе паведамленні, якія мы адпраўляем, яны могуць быць прачытаныя людзьмі, якія могуць гэта зрабіць. Мгм, мгм, Гэта не месседжер. Гэта не пра прыватнасць, гэта пра ўваладанне сваімі дадзенымі. мгм. Коротше, хтивки не можна відправляти. Ну, глядзі, калі ў цябе свой прыватны сервер, ось на кампе разгорнуты, то ты можаш прыватнае паведамленне адпраўляць, і іх хутчэй за ўсё. І калі на тым баку чалавек, у якога таксама свой прыватны сервер, то тады гэтае паведамленне будуць дасяжны толькі для цябе, для таго чалавека. Але ўсё ж такі для таго, каб спрасціць уваход у Мастадон, там існуюць такія штукі, як шэреныя серверы. Ось, напрыклад, у мяне ёсць сервер vkl.world, это беларускамоўны сервер, які я стварыў. І я там адмін. І людзі, якія не жадаюць сябе на кампе разгортваць гэты Мастадон, яны могуць у мяне на сервере зарэгістравацца і там жыць сабе спакойна і адпраўляць паведамленні, там нешта посціць. Але я, як адмін, калі вельмі захачу, я смагу прачытаць іх прыватныя паведамленні. І гэта вельмі важна. У нас на сервере прям пра гэта сказано ў правілах, адным з першых пунктаў, што гэта не для прыватнага публічны сервер, не для прыватнай размовы. Хаце прыватную размову, размаўляйце самі з сабой на сваім сервере. Вось неяк так гэта працуе. Ну, там ёсць яшчэ іншыя штукі, напрыклад, калі ты на адным сервере зарэгістраваўся, а потым зразумеў, што ты хочаш уласны сервер месці, перайсці на другі, ты можаш проста адну кнопку нажаць і сказаць, на які сервер ты хочаш перайсці, проста ссылку ставіць, і ўсе твае дадзеныя будуць міграваны на гэты сервер за некалькі гадзін. У Твиттере, у Фейсбуце гэта немагчыма, таму што дадзеныя гэта галоўнае, што ў іх ёсць. Яны гэтым таргуюць. Ось. Хотел в самом конце подкаста попросить тебя размаўляць на праграмісцкай мове, але ты уже гэта зрабіў. Да, я останні 10 хвилин просто кажу бо для мене це занадто складно і непонятно. Не, ну мне схема зразумелая, вот правда, теперь зразумелая, потому что ты реально сам можешь ставить себе комп, разгонять. Ты уладар сваіх Да, дадзеных, гэта да, галоўнае ўсё. Да. Ты ці чалавек, якому ты давяряеш. Там у выпадку VKL World людзі давяряюць мне. Ось. Бо у тебя есть репутация. Калі разогнаў гэта я, то такі Ну, як серы. сказаць, репутацыя. Ўсё ж такі хутчэй праз тое, што людзі проста не разумеюць, як гэта працуе. Мне часам прыходзіцца ім нагадваць, што людзі, вы ведаеце, што вы мне дадзеныя аддаеце. Калі што, мігруйце на другія серверы. Людзі часам нават крыўдзяцца. Вось недавно выпадак быў, чалавек пакрыўдзіўся, калі я адправіў яго на другі сервер, таму што яму не падабаліся нашы правілы. Ён падумаў, што гэта таксічнасць, а гэта проста, ну, гэта звычайны савет, калі ты ў Мастадоне. Чутлівае не асяроддзе і падабаецца. у вас там. Не, у нас там вельмі лампава, На фоне Твиттера там просто, ну, вельмі прыгожа ўсё. Калі хочаце рэлаксу, у беларускай мове прыходзьце до нас на сервер. VKL 2.0. Як там, посилка в описанні. Ну, ми покинем, до речі. Ти тільки... Да, то ми Дякую, позалишаємо всі посилання і на подкаст, на все. До речі, про подкаст. Останнє від мене питання. Ти як активний юзер білоруськомовного і взагалі Ютубу, чого не вистачає? Якого контенту не вистачає білоруськомовному Ютубу? Ой, шмат якого. У нас гістарычна так склалася, што у нас шмат гістарычнага контенту і палітычнага, і нікуды мы з гэтага не заходзім. За апошнія гады з'явілася шмат стрімераў гульнявага контенту, хапае і інтэрв'ю, але інтэрв'ю таксама там усе неяк завязаны на 20-й год на палітыку. Да. Таму я б сказаў, што вельмі не хапае лайфстайлу, ён ёсць, але его малавата. Вельмі не хапае навукі,
культура пачынае з'яўляцца не прывязаная да палітыкі, гэта крута, але таксама ёй не хапае. Тут все проста. Ты вось, калі мяне слухае беларус які-небудзь і думае, што мне зрабіць на беларускай, ты вось зайдзі ў свой этой YouTube і паглядзі, што ў цябе ў твоім Ютубе, што ты глядзіш на расійскай ці на украінскай ці на ангельскай. Вось тое, што ты глядзіш на расійскай, украінскай ці ангельскай, гэта азначае, што ты не знайшоў адпаведнікаў на беларускай. Вось зрабі адпаведнік, каб замяшкаць контент на іншых мовах беларускім. Просто лёгка. Ну, гэта нелёгка, таму што беларускі контент гэта аматарства заўсёды, на ім ніколі не заробіш грошай. Це ми І вже поняли. Ну, так, гэта аматарства. Нас мала беларусаў, і таму гэта яшчэ доўга будзе аматарства, але гэта аматарства, якая прыносіць асалоду. Да, Беларуская аўдыторыя вельмі да. прыемная. Слухай, у меня есть такие каляпалітычныя пытанні. Да мне, бляха, пасля нашага разгону пра расейцаў я ўжо такі думаю, блин, ну Напрягся. давай. Слухай, чаму Volvo, а не BMW? Вот патлумач мне, чаму Блин, менавіта ты Volvo? ж мне скідаваў пытанне, і я ўначы сижу, читаю іх і такі, чаму Волга, а не BMW? Думаю, што за халера, якая Волга? А чаму Volvo, не BMW? Ну так, пытанне да таго, чаму я езжу на Volvo. Ну, таму што прикольно. Volvo каштуе менш. Правда? Не Ну думаю. так. Ну, Я думала, ну, так. Volvo – це найдорожча машина і найбезпечніша. Це те, що я знаю про Volvo. Яна найбяспечнейшая, гэта дакладна. Ось мне можна сказаць, што ўжо старая 2015 года Volvo, яна яшчэ выраблялася той самай Volvo, якую яшчэ не купілі кітайцы. Там і якасць самой машыны крыху пабольш, там, ведаеце, на машынах бываюць жукі, сколы з'яўляюцца. Ось у мяне яна ўся ў сколах, і ні адзін яшчэ тьфу-тьфу-тьфу не заржавеў. Іржой не пакрыўся. Ну і я такі чалавек сам па сабе спакойны, і мне вельмі падабаецца, што гэтая машына, яна проста едзе пряма. Ты на ёй не павыпендрываешся, там на перегонкі не пагуляеш, але мне гэта і не трэба. Я проста сеў і праехаў свае 1500 кіламетраў сабе ў задавальненне, слухаючы падкаст чарговы. І я не разумею гэтых БМВшнікаў, а ў БМВ яшчэ трэба гэтую падпіску на паваротнікі пакупаць, вось ўсё гэтая штука. Нафіг мне гэта надо. У меня нема подписки, я руками переключаю. Серьезно? Ёсць такія людзі? Да, але у меня так само старая машина, ей уже 20 годов. Ведаеш, а я ездзіў калісьці на BMW, я спрабаваў каршэрінг у Беларусі аднойчы. Ого. BMW 300 какая-то. І, па-першае, она вельмі нізкая, я сам па сабе такі крыху вялікі хлопец. У меня было пачуццё, што я просто па глебе сваёй дупы я ложу. А па-другое, я зразумеў, чым паваротнікі не ўключаюцца. У мяне здаравенныя рукі, але мне вельмі было незручна пасля Вольвы, у меня на той момант увогуле Гольф быў старэнькі, вельмі незручна было дацягнуцца да переключальніку паваротніка. Ну, не ведаю, можа, я, конечно, придумаў, але я памятаю, што мне вось прям незручна было. Курсы трэба. Подпіска. Калі грошай заплаціш, ты дакладна будзеш переключаць. Да, гэта як жарт. Калі вы думаеце, што ваша праца абсалютна непатрэбная, узгадайце чалавека, які ставіць паваротнікі на BMW. Слухай, Ну, Лёша, так. мы яшчэ з Ірай, калі рыхтаваліся, мы, дарэчы, рыхтуемся да падкасту, гэта вельмі важна. Гэта Да вельмі запісу. круто. Вы У малайцы. тебя там фотка дзесьці была без барады. Дзе ў тебе пачынае балець, калі ты голіш бараду? Вот на душы, Серёга. Спачатку на душы пачынае балець. А як Слухай, я наогуле не галіўся ўжо вельмі даўно. Барада? Ну, блин, я, акрамя таго, што павольны і спакойны, я яшчэ ленівы вельмі. Ну, галіць бораду, калі яна ў цябе там за 3 дня адрастае, ну, у мяне бацька, ён голіць бораду кожны дзень. Вось яму зараз ужо за 55, і ён уже ось к гэтаму ўзросту пачаў я галіць там раз на 2 дні. І я так не ўмею. Я не разумею, адкуль ён столькі бярэ часу на гэта. Таму я не. Я просто адпускаю бараду, і потым я тэлефаную сваім бацькам, і яны такія, так, ну нешта ты ўжо гэта, нешта мы тебе не пазнаем. Такі, ну зразумела, трэба ў 2 ці ў 3 разы скараціць. І іду просто ножніцамі, я подрезаю, і все. Все просто.
А тая фотка, которая на Твиттере, я думаю, висіць, яна як з'явілася, як ты пагаліў? А, я ж тут яшчэ аматар штучнага інтэлекту апошнія гады 2. Ого. І я так, я рыхтаваўся да адной з прэзентацый. Дарэчы, на беларускай мове у мяне ёсць буйны відос на 4 гадзіны, як кантэнт з дапамогай штучнага інтэлекту рабіць. І я пры падрыхтоўцы да гэтага выступу на прыкладзе таго, як можна сябе пагаліць, паказваў, як фоташоп са штучным інтэлектам працуе. То бок мяне пагаліў фоташоп. Дарэчы, вельмі недрэнна. А я-то думаў, гэта па праўдзе, і табе балела пасля. Вось адкуль Не, гэтае апошні раз мне пытанне. 5 гадоў таму балела, напэўна, ці 6. Яшчэ до 20. Ох, бляха, Серёга. Мгм. Ох, зараз гісторыя. Я апошні раз галіўся у снежні 21-го года, акурат у той дзень, калі цягам аднаго дня я з'язджаў з Беларусі. Таму што я думаў, што за мной КГБшнікі сочаць. Мгм. І я выхадзіў з будынку, дзе ў мяне была на той момант студыя, на якой я здымаў відэа. І мне, карацей, я захожу на студыю, там доўгая гісторыя. Я прыехаў на студыю, каб да інтэрнэта далучыцца, таму што я ўжо ведаў, што ў мяне обшук на бацькоўскай хаце. І калі я прыйшоў на студыю, яна ў мяне была ў дзяржаўным будынку. І там Мгм. охрана. І охрана мяне ведала. І я калі заходзіў, мне охрана такая кажа: Алексей, вас тут шукалі. І я такі, да, окей, а сам іду, думаю, все, піпец. Ну, за мной прыйшлі, дакладна, там Мгм. обшук быў зранку у бацькоў, дакладна за мной. Я прыйшоў у студыю, у меня там была машынка, каб раўняць бораду. Мгм. І я такі, так, ну калі я ўжо ў студыі, і яны мяне шукалі, напэўна, яны ведаюць, што я тут і што рабіць. Ну, канешне, трэба збрыць цалкам бораду, потому што яны мяне і выходзіць проста без барады, яны мяне не пазнаюць. І я пагаліў бораду вось у снежні, 9 снежня 21-го года. Было балюча і насамрэч балела ў душы, ведаеш. Мгм. Треба було ці бороду собрати в кульочок або в цей конвертик Як і дзецям збіраць валасы. Ну так, Да, і ти да. пупок. і ми б розіграли його серед підписників. Так. Ну, а насамрэч гэта не КГБшнікі былі, просто начальнік гэтага памяшкання нарэшце выдзеліў мне месца для паркоўкі і хацеў мне гэта сказаць. Я калі выходзіў ужо увесь на паніцы такі, тыпу, бля, охраннік такі, а я ў масцы яшчэ быў. Тыпу, мне логіка была, я зараз буду выходзіць, яны мяне не пазнаюць, КГБшнікі, таму што мне барады няма, але охраннік, ахоўнік, ты пабачыш, што барады няма, я спытаю. Я ў масцы выходзіў, і охраннік такі, типу, Алексей, а что это такое с тобой? Что это ты ў масцы? Тут уже не без мазок все ходим. Не, все нормально. Он такі, ну так что ты там зайшоў до нашага начальника, он табе месца парковачнае хацеў даць. Я такі, блин. Яшчэ больш забалела. Ты аднім днём з'язджаў і сеў на машыну і нікому не сказаў. Ой, не, там гісторыя яшчэ на адзін падкаст, як я з'язджаў. Там все вельмі не так было. Вось, калі слухалі Славу Камісаренка, ёсць такі у нас комік, ён распавядаў, як ён з'язджаў, то ось прыкладна неяк так і ў мяне было. Праз лясы, на уазіках, з незнаёмымі людзьмі. О, я ведаю. Мой сябра Так, таксама з'язджаў. А пасля ты падыходзіш Мені да... здається, всі так з'їжджали. Так, на пашпартным кантролі на украінскай мяжы падходжу, пашпарт даю, памежнік глядзіць на мяне такі, так, тыпу, зверху зразумела, што ты, а што знізам адбылося? У мяне ж у пашпарце барада, а тут няма. Я яму такі, так, у новую краіну з новай барадой. І ён паржаў, аддаў пашпарт і ўсё. Мой сябра троху інакш заязджаў, ён просто по балоту бег дзесьці ў Харкаўскай вобласці. Вот. Ну, было гісторый розных. Слухай, Лёша, дзякуй табе вялікі. Блин, я б ще, от наконт твоей гісторыі, як ты з'язджаў, это ще б можна было б запісаць. Але, магчыма, уже не будзе. А я распавядаў, дарэчы, ёсць цэлае інтэрв'ю на канале аднаго хлопца з Украіны, .жы называецца. Могу скинуть. О, я там прям з матюками совсем. Скинь, мы кинем в опис. І, ну, окей, яна была тады на расійскай, але ну, паслухаць можна. Добра. І скінь вось гэты 4-гадзінны відос пра штучны інтэлект. Штучны інтэлект. Да, окей. мы таксама гэта... А ти хочеш собі волосся доростити з допомогою штучного інтелекту?
Добра сказала, няма чаго дадаць. Падтрымайце, калі ласка, нас на Buy Me Coffee. Гэта дапаможа нам палепшыць якасць і выйсці на новыя фарматы і вышыню кантэнта стварэння.